Данный объект мы приобрели с целью развития нашего бизнеса. Здесь мы планируем перерабатывать плодоовощную продукцию, делать заморозку и производить консервацию. Адкрыць цех па вырабу салатаў дырэктар фірмы Дмітрый Нядбайнік вырашыў даўно. Прадпрыемства часткова закупляе свежую гародніну ў аграрыяў і адпраўляе ў гандлёвую сетку. Днямі з аўкцыёну фірма набыла памяшканне былой сталовай вайсковай часці, прычым на льготных умовах, са зніжкай 80% і растэрміноўкай на 4 гады. Удачы паспрыяў свежы дэкрэт нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва. Галоўная задача разняволіць малы і сярэдні бізнес. А для тых, хто укладвае інвестыцыі ў развіццё вёскі, яшчэ і бонусы. Для того, чтобы данный объект нам ввести в эксплуатацию, нужно было сделать его реконструкцию, что стоит очень дорого, проектная документация. Вот. На сегодняшний момент реконструкция не требуется. Гэта один з пунктаў лібералізацыі бізнесу, і на яго мясцовыя ўлады ускладаюць асаблівыя надзеі. Год таму па указе прэзідэнта аб некаторых пытаннях арэнды і бязвыплатнага карыстання маёмасцю былі ўведзены льготы. Толькі ў Брэсцкім раёне попыт на маёмасць узрос напалову. Напрыклад, у памяшканні былой бібліятэкі можна адкрыць магазин нават без проекта на реконструкцию. Идет некоторая оптимизация объектов соцкультбыта, и на месте этих объектов предприниматели иногда выражают желание чем-то заняться, открыть парикмахерскую, магазин, какое-то небольшое производство. Сейчас они это могут сделать, по сути, без проблем. Иван Остапук займаецца пассажирскімі перавозкамі. У аўтапарку больш за 10 маршрутных таксі гарадскога і прыгараднага спалучэння. Як кіраўнік прадпрыемства спадзяецца, што бізнес-клімат у краіне, дзякуючы дэкрэту, стане больш спрыяльным. Мы и так привыкли к этой ответственности. Все равно постоянно осуществляется контроль за ведением деятельности различного рода. И, знаете, вот это лишнее, то, что контроль над контролем, это совсем не нужно, это уже давно устаревшая модель. Дэкрэт ахоплівае сферы, у якіх сканцэнтравана каля 95% малога і сярэдняга бізнесу. Для ўсіх будуць дзейнічаць адзіныя санітарныя і экалагічныя патрабаванні пажарнай бяспекі. Спецыялісты гавораць, дакумент не вырашыць усіх праблем прадпрымальніцтва, але разняволіць бізнес-ініцыятыву.